Маці, такая справа, я ў турме. О, боже. Я вырашыла забіць усіх сваіх былых. Хорошая педагогічная практика, давайте ее уже все, да? Мне здаецца, кожны там расійскі серыял можа позайздросціць. Бачыш, мы с тобой думали, что мы разберемся о легенде про забойцу шариками, а оказалось, что злочинцев насамрэч больше, чем только забойца шариками. Спадарня Ірына, хочу у вас, як у сапраўднай разведчыцы, даведацца. А якія ж легенды пра цудоўны горад Гродна вы ведаеце? Слухай, ну, Гродна ўжо амаль 1000 гадоў, то легенд, конечно, мільёны і мільёны ёсць. Ну, можна пачаць з таго, што кажуць пра градзенскія падзямелі ўвесь час. Того, што там ажно цэлы горад, і там пад Нёманам можна прайсці пад зямлёй, і што з мужчынскага кляштара ўжо ночы быў ход. Вось всё такое. Конечно, ёсць легенды пра скарб, который закапаны пад фарай Вітаўта, і нібыта было вядома дакладна, дзе ён ляжыць, там пад якім алтаром, там колькі камянёў адлічыць, але фару ўзарвалі, і зараз, ну, невядома, дзе дакладна гэты скарб ляжыць, трэба доўга вельмі капаць, а там голае месца пустое ў цэнтры горада. То бок выбухам скарб унесло кудысьці. Не, ён там ляжыць, але цяжка знайсці, бо, ну, нема гэтых метак, нема гэтай мапы дакладнай. Ну, яшчэ ж ёсць легенда, напэўна, на трохі там праўдзівая, пра тое, што брат Наполеона затрымаўся ў Гродні праз тое, што тут вельмі прыгожыя жанчыны, і таму гэта там... правда, гэта не легенда. І таму як бы поспех вось гэтай вайны 12 года быў сумнеўны, і все, і Наполеон прайграў, праз гэта там войскі не падышлі ў час, і ўсё. Ну, таксама з Наполеонам звязана з яго адступленнем, нібыта яны адступалі праз Нёман, і частку вось гэтых сваіх багаццяў, рабункаў, абозу не змаглі перавесці і затапілі ў Нёмане, каб потым вярнуцца забраць, і нібыта сярод гэтага ўсяго скарба была залатая гармата. Вось, і яе ў Нёмане можна яшчэ пашукаць, але пакуль не знайшлі яшчэ. Ну, шмат такіх. Ну, гэта толькі самыя даўнія табе ўзгадала. Слухай, а мабыць, ёсць нейкія чуткі пра прывідаў ці штосьці такое. Я вось, напрыклад, адзін з такіх памятаю пра кінатэатр «Чырвоны кастрычнік». Зорка. Чырвоная зорка. Так, зорка, чырвоная зорка. Быў. Так, безумоўна. Бо гэты кінатэатр, першы сінематограф у Гродні, купіў чалавек, вось, который прыйшоў з вайны. І вось ён прыйшоў, такі бізнес адкрыў, ну, а потым улада памянялася, у яго кінатэатр забралі, і так ходзяць чуткі, што ён да гэтага часу не можа вось развітацца са сваёй гэтай марай, ідэяй, і што ён там ходзіць, і калі яго паклікаць, то там дзе-нибудь фортка грукне. Да, такое ёсць. А гэты прывід каго-небудзь забіваў? Не, а яшчэ ў тэатры лялек быў прывід. Так. О, я пра гэта не ведала. Там нібыта праз нешчаснае каханне актор наклаў на сябе рукі, і да гэтага часу ён там ходзіць. Так. А давай з табой зараз перайдзем на легенды больш сучасныя, якія вось гучаць не проста там ад гісторыкаў ці старажылаў Гародні, а тое, што там у дварах, напрыклад, нават дзеці адзін аднаму пераказвалі. Ты калі-небудзь чула пра забойцу шарикамі, што бы гэта не азначала? Ну, дзеці часта любяць страшыць адно аднаго, там какая-нибудь чорная рука, гроб на колёсиках, все вот гэтыя штукі. Я не памятаю, каб нешта вось дакладна я пра гэтых забойцаў разбіралася, але, напэўна, я чула нешта такое, што дарослыя звычайна не звяртаюць увагі, калі ім кажуць там, ну, шарикамі, там, роликамі, яшчэ чым-небудзь. Ну, дзеці кажуць, нехта там носіць па вуліцы, можа быць. Я, напрыклад, з такімі гісторыямі не сутыкалася. То бок, атрымліваецца, у 95-м годзе, калі гэта гісторыя пачынаецца, я толькі нарадзілася, я іх не магла чуць, але тым не меней, калі я спытала ў сваю аўдыторыю ў Інстаграме, там, ці вы чулі што-небудзь такое, я атрымала вельмі шмат гісторый. Мяне яны ўразілі. Хтосьці мне казаў пра тое, што гэта былі проста чуткі і агульныя казкі. Ведаеш, тады былі вельмі папулярныя, яны рабілі такую нібы рагатку з горлышка бутэлькі і шарыка, і вось калі рыбінай страляеш, ну, такія аўтаматікі рабілі ва дварах, вось іх я яшчэ застала. Але хтосьці казаў пра тое, што быў нейкі мужик, які там браў шарыкі ад падшипніка і вось з такой штукі страляў, і там кагосьці забіў, і вось ён ходзіць, забівае, то бок, ну, гэта былі такія чуткі, напэўна, каб дзеці, ну, былі асцярожней з такімі цацкамі. Іншыя людзі казалі, што ўсё ж такі быў на самай справе такі забойца,
Нехта распавядаў пра тое, што у хлопца быў у ПТСР пасля Афганістану. Хтосьці распавядаў пра тое, што вось ён забіў шмат людзей. Хтосьці казаў пра тое, што ён там камусьці зламаў руку гэтымі шарыкамі, ён забіваў праз дзвярныя гэтыя вочкі, страляўшы. Але што мяне вельмі здзівіла, у некаторых гісторый ёсць дзве агульныя рысы, якія вось паўтараліся. Часцей за ўсё пісалі пра тое, што гэта быў мой сусед на БЛК. І таксама гэта мне не пісалі, але я знаходзіла на форумах, вельмі часта казалі пра тое, што гэта быў мой фізрук. Обана, вось гэта паварот. Бачыш, тут такі гарадскі фальклор, вось гэтыя страшылкі, пужалкі, нейкія легенды мадыфікаваныя, яны вельмі, па-першае, яны не ўзнікаюць на голым месцы, яны ўзнікаюць таму, што нешта падобнае было, а потым яшчэ абрастаюць чуткамі, домысламі і гэтак далей. То зараз мы маем шанец трохі праясніць гэтую гісторыю пра забойцу з шарыкамі, пра которага у Гродні шмат гаварылі ў 90-е, так? Так. Паехалі. Мы з табой сёння будзем разбуральнікамі міфаў. Прывітанне Discovery. Справа ў тым, што ўсе гэтыя чуткі, легенды пра забойцу шарыкамі, мабыць, штосьці з гэтага і чуткі, але такі чалавек на самай справе быў, і звалі яго Андрэй Рыбачонак. Як звычайна гэта бывае з падзеямі 80-х, 90-х. Шмат артыкулаў знайсці не здалося, але тым не меней некаторыя факты мы ведаем. То бок, як ты ўжо зразумела, ён жыў недзе там у раёне БЛК, працаваў ён фізруком у 10-й школе, і адзін важны дакумент, які я на самай справе знайшла, гэта тое, што калі яму было прыкладна 24 гады, ён падаваў дакументы, каб працаўладкавацца ў гродзенскую турму на пасаду кантралёра. Ого, нармальна. Бачыш, мог бы пабудаваць кар'еру, а так патрапіў як злачынца. Але не пабудаваў, таму што яму адмовілі. І там ёсць такі класны радок у яго характарыстыкі. Інтэлектуальны ўзровень невысокі, эгацэнтрычны, упарты, злапомны, з завышанай самаацэнкай, схільны да агрэсіўнасці. Прытым, што гэта лічыцца адносна добрай характарыстыкай, але па нейкіх прычынах яму ўсё ж такі адмовілі ў гэтай працы. Так, зараз я хачу трохі праясніць, што ў мяне ў галаве складаецца. То бок ён такі злапомны і схільны да агрэсіўнасці, не патрапіў на працу ў турму, але яго ўзялі працаваць у школу. Супер. І я так думаю, што яго павінна быць некая профільная адукацыя, калі яго ўзялі фізруком у школу. Все-таки ці педагагічная, ці спартыўная адукацыя яго павінна была быць. Тут я табе нічога не адпавяду, таму што... Гэта проста логіка. Інакш, школу з вуліцы дакладна не ўзялі. У турму маглі ўзяць па аб'яве ў школе, патрабавалі дыплом заўсёды. Пра наяўнасць ягонай адукацыі я нічога не ведаю, але вось я калі ўзгадваю фізрука, які ў мяне быў у пачатковай школе, ён не выглядаў як адукаваны чалавек. Вось ведаеш, гэтыя мемы пра фізрука і трудавіка са школы, штосьці мне падказвае. Амаль упэўнена, што ён скончыў нешта педагагічнае. Хаця б педвучэльню, альбо педфак, альбо фізкультурнае нешта ён скончыў, інакш бы яго не ўзялі ў школу, там больш 10-я школа, это ж крутая школа, которая там насупраць лялечнага тэатра, так? Это ж англійская школа, она заўсёды была крутая. Там не мог быць выпадковы чалавек. Таму альбо яго была адукацыя, альбо яго быў вялікі блат. Вось я авангую так. Таксама вядома, што жыў ён на праспекце будаўнікоў, і ў адным з артыкулаў, які я знайшла, там казалі пра тое, што раён БЛК пэўны час лічыўся ледзь не самым небяспечным у горадзе ў 90-е. Што ты можаш мне пра гэта распавесці? Раней там была Пярэсілка раён. Што было? Пярэсілка. Пярэсілка? І зараз там ёсць вуліца Пярэсілка, то раён называўся Пярэсілка. Ён засяляўся пасля вайны, лічы. А вось у 90-е там пачалі будаўніцтва шмат павярховікаў, і вось гэты праспект будаўнікоў якраз некалькі дамоў пабудавалі. То бок гэта, лічы, знеслі старыя будынкі частку. Тыя жыхары, што жылі даўно, з'ехалі, прыехалі новыя людзі. Часцей за ўсё гэта былі людзі, которые з вёсак вось у горад прыязджалі. Магчыма, з не такой культурай, з іншымі нейкімі паняткамі. Можа, адукацыя не вельмі была вялікая. Таму цалкам верагодна, што вось у гэтых навабудах новыя гарадзенцы, новыя гараджане маглі неяк там адстойваць, можа, сваё права называцца гараджанамі, і раён быў такім не вельмі спакойным, не такім, як у цэнтры, дзе жылі карэнныя гарадзенцы. Магчыма, это яшчэ адна байка можа быць. То бок атрымліваецца, што урбаністы маюць рацыю, калі кажуць, што шматпавярховікі пагаршаюць жыццё жыхароў, узмацняюць узровень небяспекі і павялічваюць колькасць злачынстваў. Я рада, што я не адна так думаю. Гэта проста факты. Гэта ж папулярны такі тэзіс, што там калі дамы
нормы невысокія, суседзі больш верагодна будуць ведаць адзін аднаго і разумець, хто свой, хто чужы. А калі вось, у вас там шмат кватэр у будынку, верагоднасць таго, што ты будзеш ведаць суседа з першага паверху, калі ты жывеш на 8, яна вельмі малая. Так. З улікам таго, што мала якія факты атрымалася знайсці, мы пачнем расповед пра Рыбачонка з таго, як яго затрымалі. Адразу скажу, што на той момант ён ужо гады 4 ці 5 арудаваў, але ўсё ж такі больш лагічна будзе пачаць з таго моманту, як даведаліся, хто гэта, каб нейкія моманты падкрэсліць. Першае, што варта азначыць пра Рыбачонка, гэта тое, што ён працаваў усё ж такі не адзін. Былі справы, на якія ён ішоў самастойна, але ў пэўны час у яго з'явіўся, не ведаю, побрацім, калега, як абазваць гэтага чалавека. Напарнік па прозвішчу Пухаў. Па адных крыніцах кажуць пра тое, што гэта быў ягоны аднакласнік. Па іншых крыніцах кажуць, што гэта быў ягоны вучань. Мне нават цяжка ўявіць такую сітуацыю. Я ведаю, што часам вучні і настаўнікі будуюць класныя стасункі, але не настолькі. Усякае бывае, магчыма, і так было. Затрымалі хлопцаў у сакавіку 99-го года, і яны ішлі ў той момант на сваю звычайную справу, яны збіраліся абрабаваць кватэру нейкай сваёй знаёмай, таму што недзе пачулі, што ў яе возяць там вялікія грошы. Звычайна яны сведак не пакідалі, таму таксама яны планавалі яе яшчэ і забіць. Але недзе іх план пайшоў не той сцежкай, скажем так, таму што іх знаёмая, яна сустракалася з нейкім міліцыянтам. Чаму у нас амаль кожны выпуск хтосьці сустракаецца з міліцыянтам? Магчыма, таму што міліцыянтаў шмат, і хтосьці з імі абавязкова сустракаецца. Памятаеш, нават кліп такі быў пра гарадзенскіх, што-то там полюбіце участкового, что-то такое. Ой, блин. Я думаю, што справа, мабыць, не ў тым, што іх вельмі шмат, наколькі я ведаю, іх каля 50% насельніцтва, гэта таксама шмат, але тым не меней, мяне больш здзіўляе, што яны абавязкова звязаны вось з крымінальнымі гісторыямі. Гэта яшчэ адна легенда, которую мы не можам не абвергнуць, не пацвердзіць пакуль. Магчыма, далей нешта будзе больш ясна. Вяртаемся да нашай гісторыі. Справа ў тым, калі Рыбачонак і Пухаў чакалі сваю знаёмую, каб на яе напасці, нечакана з ліфта выйшаў якраз такі яе, не ведаю, сябра, хлопец. Яны не разгубіліся, яны накінуліся на яго. Карацей, гэтаму міліцыянту ўсё ж такі нейкім цудам атрымалася неяк вырвацца. Ён выбег на вуліцу. Там сустрэў яшчэ аднаго працаўніка органаў, і яны разам пачалі чакаць вось гэтых двух нападнікаў. То бок я так разумею, што гэтыя хлопцы пашлі рабаваць кватэру, а вось два міліцыянты засталіся на вуліцы, так? Так, але па-першае, яны разумелі, што рана ці позна гэтыя рабаўнікі ўсё ж такі выйдуць, а па-другое, яны ўсё ж такі маглі паклікаць кагосьці на дапамогу. Але яны іх не дачакаліся, таму што рабаўнікі пагарышы перабраліся з аднаго пад'езда ў іншы і выбеглі вось праз іншыя дзверы. Класная знаёмая гісторыя. Мы так рабілі ў дзяцінстве, калі ў двары гулялі ў хованкі. Гэта проста быў шык, піск, і ўсе так абавязкова рабілі, я таксама. Спадарыня Ірына, так мабыць, вы ўсё ж такі не разведчыца, а хтосьці яшчэ? Слухай, проста ў мяне было дзяцінства вельмі падобнае да дзяцінства вось гэтых хлопцаў. І, дарэчы, пра шарыкі я таксама шмат чаго магу распавесці. Шарыкі металічныя, жалезныя і шкляныя шарыкі. Гэта былі такія класныя дзіцячыя артефакты, которые мы збіралі, там як скарбы, хваліліся адно перад адным. Таму гэта цяга да шарыкаў, яна нармальная, зразумелая мне. Я памятаю, што мы такія шкляныя шарыкі таксама збіралі. Было вельмі класна, калі яны былі не пабітыя, не пакосаныя. І каляровыя, там белыя, зелёныя, сінія такія. Да, але вось калі мы разважалі, адкуль гэтыя шарыкі бяруцца, там таксама было шмат легенд і чутак. Хтосьці казаў пра тое, што гэта з-пад бутэлек ад шампанскага. Я казала, вы што ніколі бутэльку не бачылі, там няма шарыкаў. Гэта насамрэч сыравіна для завода хімвалакно. Это такія паўфабрыкаты, такія загатоўкі шкла, з которых потым выцягвалі шкляную нітку, для пэўных вырабаў. А навошта іх рабіць шарыкамі, а не там пласцінамі? Перавозіць лягчэй, транспартаваць, там узважваць, дзяліць, працыённа неяк там выкладаць. Гэта тэхналагічныя такія штукі. Добра, давай тады вернемся да нашых рабаўнікоў. Як я ўжо казала, яны выбеглі праз іншы пад'езд.
і там пачалася некая лютая пагоня, таму што акрамя гэтых двух супрацоўнікаў органаў яшчэ да іх падлучыліся для дапамогі супрацоўнікі медспецвярэзніка і даі, то бок што там адбывалася, мне здаецца кожны там расійскі серыял можа пазайздросціць, так, але яны здолелі затрымаць толькі аднаго з іх, другі збег. А каго затрымалі? Затрымалі Андрэя Рыбачонка, і падчас допыту Рыбачонок ён быў гатовы супрацоўнічаць, аднак ён выставіў свае умовы, што вось вы там зрабіце, як я скажу, і тады я вам просто ўсё распавяду. О боже, да. Я просто слухай, манія велічы уласны. У мяне гэта выклікае такія дзіўныя думкі, а чаму вось усе гэтыя злачынцы яны пачынаюць бачыць сябе як, ну, хтосьці такі асаблівы. Вось узгадай папярэднія выпускі, якія мы рабілі, гэта ж вельмі частая гісторыя, што калі іх затрымліваюць, яны пачынаюць хваліць. А я такі класна, як доўга вы мяне лавілі? Ну вось калі вы зробіце, як я сказаў, тады я, мабыць, штосьці распавяду. Гэта вось з маніякальнымі штукамі вельмі моцна звязана, і псіхолагі, псіхіятры дакладна кажуць, што калі чалавек шмат разоў нешта робіць, то ён хоча, каб гэта заўважылі. Як бы як любы чалавек робіць працу, хоча, каб яе ацанілі. Ну вось у забойцаў вось такая праца, і таму яны хочуць выглядаць хаця б ва ўласных вачах героямі нейкімі, нешта некаму даказаць, узвысіцца над усімі, што я магу тое, чаго не могуць іншыя. З іншага боку, мы ж кожны дзень штосьці шмат разоў робім і, ну, не чакаем некай, не ведаю, пахвалы. Таму мы не маньякі. Ну, разумееш, што бок у нехта можа ў галаве адстроіцца, а нехта не можа. Некаму дастаткова, каб мама сказала: "Але ты маладзец", альбо там настаўніца 5 паставіла, а некаму трэба забіць серыю цэлую, а потым, калі цябе зловяць, пахваліцца хоць каму-небудзь, каб гэтыя ўсе подвігі не прапалі дарма. Як я ўжо казала, затрымалі ў нас Рыбачонка, ён казаў выконваць мае умовы, і ў якасці умоваў ён патрабаваў адзіночную камеру, сустрэчы са сваякамі і магчымасці на перадачкі. Дарэчы, усе гэтыя пункты мне штосьці падказвае, што у чалавека ёсць ужо нейкі досвед. Ну, таму што я б, напэўна, да такога не дадумалася, што гэта забаронена, там ці яшчэ штосьці, акрамя там асобнай камеры. Ну, мне тут больш цікава тое, што ён быў упэўнены, што сваякі да яго прыйдуць пасля ўсяго гэтага і нават будуць насіць перадачкі. Вось для мяне гэта дзіўна, а не тое, што ён гэта папрасіў. Чым ён сябе уяўляў, што думаў, што пасля шэрагу забойстваў будуць хадзіць да яго. Давай уявім такую сітуацыю. Напрыклад, адным цудоўным днём высветлілася, што я серыйны забойца. Там, не ведаю, штосьці ў мне з галавой здарылася. Аднойчы раніцай ты прачынаешся праз тое, што я табе тэлефаную, у меня вось адзін званок, я кажу: "Маці, такая справа, я ў турме, ну, то бок мяне затрымалі, прыходзь мяне навесціць, калі ласка". Слухай, ну у наш час такое параўнанне нерелевантнае, таму што ў наш час у турме можа аказацца хто заўгодна, напрыклад, твоя маці, нічога асаблівага ў гэтым няма. А наконт серыйнага забойцы гэта трэба яшчэ даказаць. І вось мне цікава, як у Рыбачонка даказвалі увесь гэты ход яго справы. Ну давай уявім такую сітуацыю, што я на самай справе гэта рабіла. Вось, напрыклад, у мяне бзік быў, я вырашыла забіць усіх сваіх былых. Ты пытаешься... Ці ты працягнула бы са мной размаўляць пасля гэтага? Я прыйшла да цябе ў цюрму. Я думаю, таму і ў яго не было ніякіх там сумневаў, што сваякі прыходзяць да яго на гэтае спатканне. Ну вось гэта пра тое, што людзі не ўсведамляюць каштоўнасць жыцця чалавеча. Пасля таго, як гэтыя умовы былі выкананыя, ён стрымаў свой абавязак, ён пачаў распавядаць пра тое, што адбылося, але чаго не чакалі следчыя. Рыбачонак пачаў распавядаць ім гісторыі, пра якія яны нават не ведалі. То бок ён прызнаваўся ў забойствах, па якіх яго не абвінавачвалі. То бок гэта былі вісякі, яны проста альбо міліцыя ўвогуле не ведала пра. Вось тут я табе дакладна не скажу, але ён пачаў прызнавацца, яны пачалі іх знаходзіць. Да, то бок спачатку ён распавёў гісторыю пра тое, як ён напаў на таксіста, але не забіў. Ён там яму сказаў некую фразу на кшталт: "Можаш святкаваць свой дзень народзінаў сёння, таму што табе пашанцавала, звычайна я людзей забіваю, але вось ты такі шчаслівы". Таксама там была некая гісторыя пра тое, што ён не падзяліў сцежку з нейкім мужиком ля крамы Фіялка, і ён проста вырашыў яму праз гэта адпомсціць. Ну, типа, вось яны там неяк сутыкнуліся, ён выследзіў яго, дзе гэты мужик жыве. Уратавала мужика толькі тое, што ён не стаў адкрываць дзверы, але праз дзверы Рыбачонак, здаецца, разам з Пухавым стрылялі праз свае самаробныя
выкарыстаныя вось гэтыя пнеўматы з шарыкамі з падшипніка. Яны пашкодзілі мужику сківіцу руку, але мужик застаўся жывы. І Рабачонак, прямым тэкстам казаў, што калі б ён усё ж такі адкрыў дзверы, я бы забіў усю яго сям'ю. То бок настолькі чалавек такі дзікі. Таксама быў нейкі момант, што спачатку яны разам з Пухавым забівалі людзей праз некую крыўду там і ці просто калі ім хацелася убачыць кроў там ці выпусціць неяк пар. Рабачонак адкрыта казаў пра тое, што ён мог забіць чалавека просто праз тое, што ад яго пахла неяк алкаголем. Ён часам вось выходзім на шпацыры, каб кагосьці просто забіць сёння, супакоіцца, так сказаць. Настаўнік фізкультуры. Да. За здаровы лад жыцця. Затое дзяцей не чапаў, да? Дарэчы, наконт фізрука, я калі вывучала гродзенскія форумы па гэтай тэме, вось адзін з людзей пісаў пра тое, што вось гэты мужик у мяне быў фізруком у школе, і я памятаю, што я аднойчы трапіў яму мячом у твар, і ён на мяне так злобна паглядзеў. Хто ведае, мабыць, у фізрука быў такі шлях не зрывацца на дзецях. Хорошая педагагічная практыка, давайте у жыццё, да? Прытым, калі ён называў прычыны, чаму ён забіваў, ён, знаходзіў заўжды прычыну. Звычайна гэта была некая крыўда, зайздросць. Быў эпізод, што ён стараўся забіць свайго былога аднакласніка, які нібы над ім здзекваўся. То бок ён такі вось за справядлівасць нібы, што вось я такі моцны. Але тым жа часам яго таксама чарцінелі там некія мінакі-алкашы, там людзі, якія вядуць не такі лад жыцця. Але ізноў жа пасля ён дадаў, што людзі, якія больш паспяховыя за яго таксама чарцінелі, і яны таксама былі вартыя таго, каб іх забіць. То бок у яго такая вось мэтавая аўдыторыя забойства, яна была вельмі вялікая. Гэта хутчэй такі стыхійны маньяк, трэба сказаць. Яму не трэба шмат нагодаў, каб взяць чалавека і забіць. Тут я з табой згодна, але пазней у іх усё ж такі з'явілася матывацыя забіваць людзей, таму што яны разам з Пухавым усё ж такі зразумелі, што проста забіваць недастаткова, можна ж гэтых людзей яшчэ і рабаваць. Адна з гісторый, якую я памятаю, гэта тое, што аднойчы яны накінуліся на кіроўцу, бацьку тваіх дзяцей, іх забычай была просто пустая барсетка. То бок ізноў жа не тое, што яны там атрымлівалі шмат грошай ад гэтага, але напэўна яны так сумяшалі прыемнае з карысным. Гэта пра тое, што яны стыхійныя, то бок яны не заўсёды высочвалі некага, не заўсёды разумелі, для чаго это проста некая тупая агрэсія, которую яны лічылі, што можна на любога чалавека выліць. Як ты магла заўважыць, то яны вельмі часта людзей ўсё ж такі рэзалі, там забівалі яшчэ штосьці, але адкуль жа пайшлі ўсё ж такі гэтыя міфы пра шарыкі? Яны на самай справе выкарыстоўвалі шарыкі ад падшипнікаў, каб забіваць людзей, але гэта яны рабілі не праз нейкія там рагаткі ці горлышкі ад бутэлек з шарыкамі, а яны зрабілі нейкі самаробны пісталет, якім карысталіся. І чаму яны яго зрабілі? Рабачонак і Пухаў пэўны час планавалі з'ехаць у Югаславію на вайну, і таму яны самастойна трэніраваліся недзе ў лесе. Яны рабілі там нейкія заточкі, зорачкі ніндзя, яны там спрабавалі вучыць нейкія там адзінаборствы. Карацей, вось было чым заняцца хлопцам. Вайна ў Югаславіі насамрэч у той час была, гэта цэлае дзесяцігоддзе было, калі Югаславія вось распадалася. Уласна, тады не толькі Югаславія распадалася, распадаўся Савецкі Саюз, краіны Балтыі аддзяляліся, а ў Югаславіі была тады сацыялістычная федэратыўная Рэспубліка Югаславія. У яе ўваходзіла 6 краін, і вось тады якраз быў распад. З яе выйшла тады Славенія, выйшла Сербія, Харватыя, Боснія і Герцагавіна, Косава да гэтага часу там незразумелы такі статус. І тады насамрэч это была крывапралітная вайна, нават сілы НАТО ў пэўны час праз ООН туды былі падлучаныя. А тыя постсавецкія дзеці, яны ж дзеці, я кажу дзеці, бачыш, постсавецкія людзі, яны звыклыя былі да таго, што некуды ехаць на вайну, тым больш вось Афганістан быў недавно, да. Яшчэ там з гісторыі са школы помнілі, як у Іспанію ездзілі нашы войскі, і ўсё такое. Таму магло быць і такое ў хлопцаў у галаве. Тым не меней, мне ўсё ж такі цікава паехаць на вайну у Югаславію, гэта ж не паказвае твоё палітычнае некае стаўленне. То бок там же не пазначаецца, на бок каго ехаць у Югаславію, каб абараніць, каб Югаславія не развалілася, вось усе гэтыя 6 краінаў, ці якраз такі наадварот дапамагчы краінам атрымаць незалежнасць. Вось гэта таксама цікавае пытанне. Пытанняў тут шмат, бо я нават не ўяўляю,
праз каго яны б наняліся туды? Ну, яны не наняліся ў выніку, бо... Што яны думалі сабе ў военкамат пайти сказаць, я хачу Югославію пастраляць? Яны не наняліся, бо Рыбачонка затрымалі, а Пухаў, ён збег у Калугу. Ён там правёў, наколькі я разумею, месяц ці два, але яго ўсё ж такі знайшлі праз тое, што ён і там набедакурыў. Наколькі я памятаю, ён напаў з ножом на жанчыну, якая ішла з крамы і несла пакеты з прадуктамі. Напэўна, ён згаладаўся і хацеў прадукты скрасці. І ён забіў 2 чалавек, бо, здаецца, гэта жанчына з мужчынай ішла, і ён накінуўся на гэтага мужчыну, а пасля далучыўся нейкі мінак, які спрабаваў ратаваць ахвяр, але ён таксама загінуў. І яго перавезлі ўсё ж такі ў Беларусь, але у выніку судзілі толькі Пухава. А Рыбачонак? А з Рыбачонкам зусім іншая гісторыя. Памятаеш, я на пачатку казала, што ён падаваў дакументы, каб трапіць на працу. У турме, так. У выніку ён чакаў прысуду ў гэтай ж самай турме. У Гродзенскай. У Гродзенскай, так. То бок, куды ён ішоў працаваць, там жа ён і апынуўся. То бок, у турме ў чаканні прысуду ён правёў прыкладна 2 месяцы, бо затрымалі яго ў сакавіку, а гэтая сітуацыя адбывалася 5 траўня. Яго вывелі з камеры, нібы для вобшуку, але па камандзе ахопа пачала яго вельмі моцна збіваць, яны яго павалілі на зямлю, калашмацілі дубінкамі, а пасля кінулі ў карцер. Збілі яны яго настолькі моцна, што ён згубіў прытомнасць. Усё, што ён паспеў зрабіць, гэта націснуць на кнопку трывога, каб выклікаць медычную дапамогу. Аднак лекар яму амаль нічым не мог дапамагчы, таму што калі цябе кідаюць у карцер, на той момант былі такія правілы, што меркаванне лекара ў такіх выпадках не ўлічвалася. То бок, нават калі б яму была патрэбна некая аперацыя, то проста так лекар гэта не мог зрабіць. Усё, што ён мог зрабіць, гэта яму памерыць тэмпературу і папрасіць прынесці матрас, каб ён не валяўся на падлозе. У карцеры ён правёў некалькі дзён, стан яго пагаршаўся. Лекары фіксавалі, што ён скардзіцца на тое, што ён больш не можа, напрыклад, хадзіць па-маленькаму ў туалет, а 13 траўня ён усё ж такі загінуў. І гэтыя ахоўнікі, яны вельмі спужаліся гэтай сітуацыі, яны пачалі падрабляць дакументы, каб гэта ўсё сакрыць. Яны там заднім числом пачалі пісаць нейкія справаздачы. Таксама яны там трабавалі ад іншых зняволеных, каб яны пісалі нейкія скаргі на гэтага Рыбачонка. Яны стараліся замесці як мага хутчэй гэта ўсё, але ў іх гэта не атрымалася. У тым ліку гэта ў іх не атрымалася, таму што менавіта ў той дзень, калі яго збілі, да яго збіраўся прыйсці ягоны адвакат і следчы. Вядома, іх не пусцілі. Яны спачатку саслаліся на тое, што Рыбачонак вельмі моцна буяніў, яму там штосьці вкалолі, каб ён супакоіўся, ён зараз спіць, вы да яго не прыйдзеце. А на наступны дзень саслаліся на тое, што ведаеце, ён трапіў пад карантин, да яго нікога не пускаюць, ён вось там зараз мусіць там адбыць 5 дзён. Карацей, яны кожны раз прыдумлялі новую некую гісторыю, чаму да яго нельга трапіць, і ўсё скончылася тым, што следчы даведаўся пра яго смерць не ад працаўнікоў турмы, ён неяк так даведаўся. Па сваіх нейкіх каналах. Да. То бок, нейкія шуткі, умоўна кажучы, да яго далецелі, і калі ён патэлефанаваў у турму спытаць, што, адбылося, яму казалі, сэрца спынілася. То бок, класіка там. Ведаеш, вельмі знаёмая сітуацыя, на жаль. І палохае тое, што гэта было заўсёды. Зараз мы звяртаем на гэту ўвагу, бо выходзіць з турмы шмат палітычных, і мы давяраем іх сведчанням. А калі на той час выходзілі людзі, которые не ведалі, куды звярнуцца, каб расказаць пра нейкія падобныя рэчы, альбо баяліся, альбо ім не верылі, альбо проста не было да каго звярнуцца, не ведалі да каго. То вось тое, што адбываецца зараз, гэта працяг і збіваць людзей у турмах, і вось так закрываць, не даваць доступ адвакату ці следчаму. Ты просто расказваеш, я ўзгадваю сучасныя гісторыі, которые я вельмі часта слухаю ад тых, хто выйшаў, што там дзяўчаты адныя казалі, нас амаль на 1,5 месяца закрылі, бо шмат хто быў збіты і не хацелі, каб адвакат бачыў. Сказалі ковід, карантин, і вось не пусцілі, да. Альбо там, што былі сінякі, лекар не фіксаваў нешта, не запісваў таксама. Але ўсё ж такі прысуд над гэтымі ахоўнікамі адбыўся, і над камандзірам, і над лекарам. Большую ролю ўсё ж такі сыграў следчы, і там суд таксама вельмі доўга цягнуўся, таму што не паверыш, ва ўсіх гэтых ахоўнікаў былі выключаны добрыя характарыстыкі, яны ўсе такія маладыя, яны выконвалі прыказ і гэтак далей. І таксама іхнія адвакаты, яны стараліся спасылацца на тое, што жыццё нейкага серыйнага забойцы, яно не варта таго, каб сапсаваць жыццё маладым, то есть сапраўдным хлопцам. Да. Так, я про тое думаю, што
як людзі перакручваюць закон, да, закон як дышла. То бок вось не суд вырашае, хто чаго варты і ці можна жыць, ці трэба забіваць, а такія хлопцы з хорошымі характарыстыкамі і дубінкамі ў руках. Тым не менее, суддзя прыйшоў да высновы, што Рапачонак, ён, канешне, мог зрабіць нейкія жахлівыя рэчы. Ну і напэўна зрабіў. Напэўна, зрабіў, але ён усё ж такі арыентаваўся на тое, што над Рапачонкам яшчэ прысуд не адбыўся. То бок мы яшчэ нічога не даказалі. І нават калі б ён быў нейкім такім забойцам, ніхто не дае права забіваць чалавека ў турме. Так. Ёсць прававая сістэма, ёсць суд, ёсць вынесены прысуд гэтага самага суда і пакаранне, которое вось праз законы павінна выносіцца, а не таму, што вы нешта думаеце пра чалавека. Ну і ў выніку сярод 6 гэтых абвінавачаных апраўдалі толькі аднаго, гэта быў лекар. І якраз такі саслаліся на гэтыя правілы з карцерам, што ён на самай справе нічога не мог зрабіць, хаця вось над ім таксама прысуд адбываўся. А астатніх звычайных ахоўнікаў іх асудзілі на срок ад 3,5 до 4 гадоў, а іхні камандыр атрымаў 5 гадоў турмы. Бачыш, мы з тобой думалі, што мы разбяромся ў легендзе пра забойцу шарыкамі, а аказалася, што злачынцаў насамрэч больш, чым толькі забойца шарыкамі. І ёсць забойцы ў форменным адзенні з чорнымі беретамі, з дубінкамі, которые павінны захоўваць парадак, а насамрэч не. Ну і зноў жа, калі пачынаеш шукаць злачынцаў, галоўнае не наткнуцца на сябе. Я ўжо не першы раз гэта гаварыў у падкасці, але вось тая самая выснова ў мяне. Але вось для мяне вельмі дзіўна, што ў 90-е прысуд над міліцыянтамі адбываўся. То бок, што, хлопцы, вы перайшлі рысу, так, не варта, вось ёсць там некая канвенцыя ААН, на якую мы спасылаемся, і тое, што вы зрабілі, вы парушылі правы чалавека. То бок у 90-х гэта ў Беларусі яшчэ працавала. Гэта ўжо працавала пэўны кароткі час. Карацей, мы бачым факт, а ўсё астатняе гэта домыслы, легенды, которые раскрые нехта ў наступным падкасці праз много гадоў пасля нас. Шановныя гледачы, дзякуй за тое, што праглядзелі гэты выпуск. Ставьте ваши лайки, падабайкі, каментары пішыце, лісты пішыце і абавязкова дзеліцеся сваімі гісторыямі, таму што спадарня Ірына чытае ўсе гэтыя каментары і адказвае на іх. І калі вы ведаеце пра нейкія гісторыі, што былі ў Гродна, але не патрапілі ў прэсу, таксама раскажыце нам пра іх. Гэта вельмі цікава і ёсць сэнс разабрацца, аддзяліць гарадскі фальклор ад сапраўдных фактаў. Да сустрэчы. Бывайце.